Добрый день, спадарства. Сумесна з прэс-клубам і Цэнтрам беларускай салідарнасці Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў распачынае цыкл лекцыяў па крытычным мысленні пад назвай «Be Critical» – крытычнае мысленне для амбітных беларусаў. Сёння першая лекцыя, яна будзе прысвечана фактам, як распазнаваць факты. Людзі любяць факты, любяць праводзіць адрозненні паміж фактамі і меркаваннямі, паміж аб'ектыўным і суб'ектыўным, даказаным і беспадстаўным. Гэтае адрозненне пакладзена ў аснову журналісцкай этыкі, медыцынскай дыягностыкі, крыміналістыкі, іграе важную ролю ў ходзе прыняцця рашэнняў і, зрэшты, адыгрывае важную ролю ў штодзённай камунікацыі. Але як распазнаваць факты? Ці ёсць цвёрдыя крытэрыі іх распазнавання? Жалезных крытэрыяў распазнавання фактаў прадставіць не абяцаю, бо такіх і няма, але некаторыя метады іх распазнавання вы пазнаеце. І не толькі пазнаеце, а навучыцеся іх прымяняць на практыцы. У сённяшняй лекцыі факт здарэння і факт апісання. Чым розніцца факт апісання ад іншых сцвярджэнняў? Як распазнаваць факты? Пакрокавая інструкцыя. Фактам можам называць пэўнае здарэнне. Вось я пляснуў у далоні, і гэта факт. Але хтосьці, стоячы побач, напрыклад, аператар можа апісаць гэтае здарэнне. Руткоўскі пляснуў у далоні. Гэта будзе апісанне факту. І з даўніх часоў людзі ўжываюць слова «факт» у гэтых двух значэннях. Можа, гэта не зусім памысна, таму што існуе нярэдка блытаніна, што маецца на ўвазе, ці факт здарэння, ці факт апісання, але ўжо так прынялося, і гэта мы будзем рэспектаваць. У далейшым, у ходзе далейшай гэтай лекцыі і наступных лекцыях мы будзем ужываць слова «факт» у сэнсе апісання. Я магу, зрэшты, і сказаць тэрмін, который выкарыстоўваюць навукоўцы для таго, каб аднесціся да факту апісання. Гэта факт у значэнні «de dicto». Прыгледзьмася наступным выказванням. Першае. Ніхто не дасканалы. Другое. Смешна выглядае той, хто намераны абараняць ідэю еўразійскай інтэграцыі. Трэцяе выказванне. Беларусь мяжуе з Кітаем. Чацвёртае. На Марсе ёсць жыццё. Пятае. У 1410 годзе адбылася Грунвальдская бітва. Шостае выказванне. Беларусь мяжуе з Літвою. Сёмае. Кожны беларус павінен ведаць гісторыю свайго народа. Каторыя з гэтых выказванняў вы гатовы былі б прызнаць фактам? Фактам у сэнсе апісання. А каторыя не гатовыя прызнаць? Я прапаную перад тым, як пераходзіць да слухання і аглядання далейшай часткі гэтай лекцыі, паспрабаваць выканаць гэта практыкаванне самастойна. Гэта значыць спыніць відэа, і за хвіліну, за некалькі секундаў з'явіцца зноў на поўным экране гэтыя выказванні, і паспрабаваць адказаць на пытанне, каторыя з гэтых выказванняў можна прызнаць фактамі і чаму іх. Што ж, давайце цяпер разбірацца сумесна. Адразу ж можам адкінуць выказванне 3. Беларусь мяжуе з Кітаем. Па той простай прычыне, што яно фальшывае. Выказванне 2. Яно эмацыйна ацэнкавае. Гэта таксама кепскія кандыдаты на факты. У спісе ёсць таксама выказванне 7. Яно мае характар павіннасны. Яго можна перакласці на мову імператыву, што ведай гісторыю свайго народа Беларусі. Гэта сам па сабе важны імператыў, тым не менш імператыўныя выказванні не з'яўляюцца фактамі. Павіннасныя выказванні не з'яўляюцца фактамі. А што наконт выказвання 1? Тут праблема такая, што складана акрэсліць яго праўдзівасную вартасць.
ці яно фальшывае, ці праўдзівае, як вызначыць, што ніхто не з'яўляецца дасканалым. Выказванні такім чынам сфармуляваныя таксама не можам прызнаць фактамі, паколькі няма агульнапрынятых спосабаў устанаўлення іх праўдзівасці або фальшывасці. Такія выказванні называем папросту меркаваннямі. Здаецца, мы яшчэ прапусцілі выказванне 4. На Марсе ёсць жыццё. Тут, хутчэй за ўсё, мусім сказаць, што ёсць агульнапрынятыя спосабы устанаўлення праўдзівасці альбо фальшывасці, але няма на дадзены момант тэхнічных магчымасцяў гэта зрабіць. Такое выказванне таксама не можам прызнаць фактам. Для таго, каб адказаць на пытанне, што такое факты, перадусім важна ведаць, што такое не факты, чым факты не з'яўляюцца. І з дапамогай гэтага практыкавання мы ўжо у значнай ступені гэта зрабілі. І так, факты не з'яўляюцца ацэнкавымі выказваннямі, не з'яўляюцца імператыўнымі выказваннямі, меркавальнымі выказваннямі, ну і, канешне, не з'яўляюцца фальшывымі выказваннямі. Для таго, каб нешта прызнаць фактам, мы мусім мець дачыненне з выказваннем, которое спаўняе 3 умовы. Па-першае, гэта мусіць быць сцвярджэнне. Па-другое, яно мусіць быць правяральным, мусяць існаваць агульнапрынятыя спосабы устанаўлення яго праўдзівасці або фальшывасці. І, па-трэцяе, яно мусіць быць праўдзівым. Тады маем дачыненне з фактам у значэнні апісання. Кожны беларус павінен ведаць гісторыю свайго народа. Чаму гэта не з'яўляецца фактам? Таму што не з'яўляецца сцвярджальным выказваннем. Гэта павіннаснае або імператыўнае выказванне. Ніхто не дасканалы. Чаму гэта не факт? Таму што няма агульнапрынятых спосабаў устанаўлення яго праўдзівасці і фальшывасці. Яно неправяральнае. Беларусь мяжуе з Кітаем. Гэта, я вам скажу, трохі дзіўную рэч. З лагічнага пункту гледжання гэта даволі саліднае выказванне. Паколькі існуюць агульнапрынятыя спосабы ўстанаўлення яго праўдзівасці і фальшывасці, геаграфічна-палітычныя межы зазвычай даволі акрэсленыя, тут ясныя крытэрыі, таму гэта даволі саліднае выказванне, але ёсць адна праблемка з ім, яно фальшывае. У 1410 годзе адбылася Грунвальдская бітва, Беларусь мяжуе з Літвою. Так, гэта факты. Як распазнаваць факты, сфармулюем гэта пакрокава у форме інструктажа. Дзеянне першае – выясніць, ці выказванне мае сцвярджальны характар, а не, напрыклад, ацэнкавы або павіннасны. Калі яно не мае сцвярджальнага характара, то ўжо на гэтым этапе можам сцвердзіць, што гэта не факт. А калі адказ станоўчы, то пераходзім да другога дзеяння. Дзеянне другое. Разваж, ці для дадзенага сцвярджэння існуюць агульнапрынятыя спосабы устанаўлення праўдзівасці або фальшывасці. Калі такіх спосабаў няма, то тады адкідваем яго ў якасці факта. Гэта не факт. А калі адказ станоўчы, то пераходзім да трэцяга дзеяння. Разваж, ці праўдзівасць дадзенага выказвання устаноўлена. Калі яна устаноўлена, то можам смела называць гэта фактам, а калі не устаноўлена, то трэба пашукаць іншы тэрмін. Напрыклад, тэза, гіпотэза, меркаванне або яшчэ іншыя назвы. Падагульнім. Слова «факт» можа адносіцца да здарэнняў, а можа адносіцца да апісання здарэнняў. Факты ў сэнсе апісання – гэта сцвярджэнні, якія з'яўляюцца правяральнымі і праўдзівымі. Суадносна фактамі не могуць быць ацэнкавыя і павіннасныя выказванні. Не з'яўляюцца імі меркаванні і, канешне ж, фальшывыя выказванні. Калі выказванне не з'яўляецца фактам, гэта не значыць, што яно кепскае. Штось можа не быць фактам, але быць саліднай гіпотэзай або цікавым меркаваннем. На кожнай лекцыі буду прапаноўваць кейсы, узятыя з жыцця, і выконваць іх прапаную самастойна.
у якасці хатняга задання. На пачатку 2018 года газета «Наша Ніва» ўзяла інтэрв'ю у тагачаснага начальніка галоўнага ідэалагічнага ўправлення Міністэрства абароны, памочніка міністра Александра Гуры. Прыгледзьмася фрагменту. Наша Ніва. Калі мы ўбачым нейкія працэсы беларусізацыі ў войску, колькі сюжэтаў па-беларуску на тэлеканале Мінабароны «Ваяр»? Ніколькі. А колькі генералаў выступілі па-беларуску? Нагадаю, што і з сайта Мінабароны некалькі год таму зніклі і дагэтуль не аднавіліся артыкулы пра Касцюшку, Давыда Гарадзенскага ды іншых нашых ваяроў. Александр Гура. Гэта ваша асабістае меркаванне. Вы маеце права на яго, але мы строга кіруемся заканадаўствам Беларусі. У нас дзве мовы дзяржаўныя. Любы ваеннаслужачы мае права гаварыць на любой мове. Вайсковая прысяга у нас прымаецца на любой мове. Наколькі, на вашу думку, карэктна ужыта тут выказванне, гэта ваша асабістае меркаванне? Ці гэта прадмет асабістых меркаванняў, пра што пыталася наша Ніва, ці ўсё ж такі гэта прадмет фактаў? Прапаную гэта зрабіць самастойна, а вашыя адказы можна дасылаць на адрас bis@bellinstitute.com з пазнакай BeCritical або змяшчаць у каментарах на YouTube. Дзесьці праз 1,5–2 месяцы на апошняй лекцыі я абмяркую гэтыя кейсы і пракаментую вашыя адказы. Наступная лекцыя будзе прысвечаная фэйкам і антыфэйкам. Заставайцеся з намі. Be critical.